Цудоўнае выратаванне жанчыны, якую шукалі 10 дзён. Праблемы на памежным пункце Берасце. У Менску затрымалі жанчыну, якая ледзь не задушыла суседку. Сіноптыкі папярэджваюць, што ўначы тэмпература можа сур'ёзна апусціцца і што не так з іпатэкай пад 1%. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Абнадзейвальная навіна. Зніклую жыхарку сталіцы знайшлі жывой у лесе ажно праз 10 дзён пошукаў. Праўда, яна знясіленая і цяпер застаецца ў рэанімацыі. Жанчына з дэмэнцыяй знікла на самым пачатку жніўня. Апошні раз камеры зафіксавалі яе каля лесапаласы ў раёне 4-га завулку мантажнікаў. Учора пошукавыя сабакі знайшлі пенсіянерку ў густым хмызняку. Яна была прытомная, але, выглядае, увесь гэты час практычна нічога не піла і не ела. У Гомлі 13-гадовы школьнік трапіў у рэанімацыю пасля курэння вэйпа, што набыў у старшакласнікаў. Хлопчык атрымаў цяжкое атручанне, падлетка ледзь удалося выратаваць. Яшчэ адзін небяспечны выпадак зафіксавалі ў Жлобінскім раёне. Двое падлеткаў дзеля смеху выпілі невядомую вадкасць, што знайшлі на закінутай будоўлі. У выніку абодва трапілі ў лякарню. Сябры, заклікаю больш размаўляць з дзецьмі пра небяспечныя эксперыменты і звяртаць увагу на кола іхных кантактаў. Ад заўтра і да 10 верасня ў пункце пропуску Берасце будуць рамантаваць навесныя канструкцыі на ўездзе ў Беларусь. Паводле дзяржаўнага мытнага камітэту працы будуць праводзіць паэтапна, каб мінімізаваць нязручнасці для кіроўцаў. Аднак рамонт усё ж можа павялічыць час праходжання мяжы, таму улічвайце гэта пры планаванні паездак праз беларуска-польскую мяжу. Жыхарка савецкага раёну сталіцы пачула гучны скандал паміж суседзямі і патэлефанавала ў міліцыю. Потым выйшла на лесвічную пляцоўку ды пачала здымаць тое, што адбывалася на тэлефон. На відэа было бачна, як адна суседка душыць іншую. Міліцыянты прыехалі на выклік і затрымалі 36-гадовую жыхарку Менску. Аказалася, што жанчыны разам здымалі кватэру, але пастаянна сварыліся. Падчас пераезду адна з іх абвінаваціла другую ў крадзяжы рэчаў і перашкодзіла выносіць маёмасць. Так пачалася бойка. На затрыманую завялі крымінальную справу за пагрозу забойства. Работніца гарадзенскай ВНУ гандлявала дыпломамі і ратавала студэнтаў ад звальнення. Вядома, што жанчына фіктыўна закрыла акадэмічную запазычанасць студэнткі, каб тая атрымала чырвоны дыплом, а менавіта ўнесла ў дакументы ілжывыя звесткі пра паспяховую пераздачу экзаменаў. Другой студэнтцы яна дапамагала пазбегнуць звальнення, аформіўшы ейныя прагулы як пропускі праз уважлівую прычыну. Цяпер работніцы пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. 30-гадовая ж жыхарка сталіцы сталася ахвярою шматэтапнай схемы махляроў. Спачатку ёй напісала нібыта медсестра паліклінікі і на падставе запісу да лекара папрасіла назваць код з СМС. Пасля жанчыне патэлефанавалі нібыта работнікі міліцыі і Нацбанку. Яны заявілі, што ейнымі рахункамі завалодалі махляры і прапанавалі перавесці грошы на быццам бы бяспечны рахунак. Жанчына паверыла і перавяла больш за 10 000 рублёў. Нагадаю, сапраўдныя медыкі, банкіры і сілавікі ніколі не просяць коды з СМС і не патрабуюць пераводзіць грошы на бяспечныя рахункі. Ну і увага, новая махлярская схема. У Беларусі пачалася масавая рассылка паведамленняў пра нібыта пераразлік платы за жыллёва-камунальныя паслугі. Маўляў, урад прыняў пастанову пра зніжэнне тарыфаў на камуналку заднім днём. Людзям абяцаюць вярнуць да 1000 рублёў за электрычнасць, ваду і ацяпленне. Для гэтага зламыснікі прапануюць звярнуцца ў тэлеграм-боты і ўвесці асабістыя і банкаўскія звесткі, а таксама код СМС. Так яны здолеюць атрымаць доступ да інтэрнэт-банкінгу. Калі чалавек разумее, што стаўся ахвяраю падману, яму могуць патэлефанаваць нібыта з міліцыі, абвінаваціць у перасылцы інфармацыі так званаму экстрэмісцкаму каналу і запатрабаваць грошы за закрыццё крымінальнай справы. Не перадавайце нікому коды з СМС і банкаўскія звесткі. Узяў 300 000, вярнуў 862 000. Іпатэка пад 1% у Беларусі аказалася не такой таннай, як магло падацца на першы погляд. Гэтак Беларусьбанк дае такую стаўку толькі на першыя 2 гады. Пасля яна вырастае да 15,4. Прычым гэтая стаўка не фіксаваная на астатнія 18 гадоў. Яна разлічваецца як стаўка рэфінансавання Нацбанку плюс 6,15% пункта і можа змяняцца разам з ёй. Напрыклад, з крэдыту на 300 000 рублёў першы год плацёж складае каля 250 рублёў на месяц. Пасля ж заканчэння льготнага перыяду ён можа вырасці амаль да 4000.
Калі крэдыт не пагашаць датэрмінова, за 20 гадоў агульная сума выплат можа скласці больш за 860 тысяч рублёў. Паводле эканаміста-міжнародніка Алеся Чайчыца, праграма стымулюе попыт на новабудоўлі і падтрымлівае будаўнічую галіну. Рост попыту можа падштурхнуць і рост цэнаў на кватэры. Агулам, чым раней вы цалкам пагасіце гэты крэдыт, тым большай будзе выгада. З кожным годам, калі вы адкладаеце пагашэнне, яна будзе змяншацца. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Стала вядома пра затрыманне беларуса ў Аўстрыі. Яго падазраюць ва ўдзеле ў міжнароднай схеме абыходу санкцыяў дзеля паставак тавараў для расейскай ваеннай прамысловасці. Паводле аўстрыйскага МУЗ, 28-гадовы беларус быў дырэктарам і саўладальнікам венскай кампаніі. Пад арыштам ён застаецца з 13 траўня. Паводле следства, кампанія закупляла высокатэхналагічныя станкі і спецыяльныя інструменты, якія выкарыстоўваюцца сярод іншага пры вытворчасці авіяцыйнай тэхнікі і ракетных рухавікоў. Тавараў канфіскавалі прыкладна на 140 тысяч еўраў. Каб абысці санкцыі, выкарыстоўвалася сетка падстаўных кампаніяў у Турцыі, Арабскіх Эміратах, Гонконгу, Беларусі, Кыргызстане, Паўднёвай Карэі, Польшчы і Літве. Сертыфікаты канчатковых карыстальнікаў падраблялі, каб схаваць сапраўдны пункт прызначэння тавараў. Фактычна ж яны прызначаліся для кампаній, якія могуць быць прыпісаныя расійскай дзяржаўнай карпорацыі Ростех. Ужо даказаныя пастаўкі зброевым кампаніям Расіі з 2022 года на агульную суму больш за 3 мільёны 300 тысяч еўраў. Аўстрыйскі абарот перавысіў 700 тысяч еўраў. За апошнія 5 гадоў беларуская прамысловасць значна зменшыла арыентаванасць на вонкавы гандаль. Дэфіцыт экспарту за гэты час стаўся ў 5 разоў вышэйшы, піша рэсурс thinktanks.pro. Пры гэтым імпарт расце. Сам па сабе аб'ём прамысловай вытворчасці летась скараціўся ўпершыню пасля 2022, амаль на 2% у адпаведных цэнах да папярэдняга года. Пры гэтым рэальны заробак у галіне летась зрабіўся амаль на 50% вышэйшым за ўзровень 2020. І тут сур'ёзная супярэчнасць. Прадукцыйнасць працы за той самы перыяд вырасла толькі амаль на 13,5%. Падрабязнасці на belsat.eu. У Лошыцкім парку рыхтуюцца аднавіць руіны млына і капліцы. Для гэтага млын 19 стагоддзя спачатку закансервуюць і ўмацуюць. Пасля яго адновяць як трохпавярховы будынак з мансардай і прыбудовай. Паводле Мінскбуду там плануюць размясціць летняе кафэ, дэгустацыйныя і банкетныя залы, а таксама сувенірны павільён. Наведнікам абяцаюць дэманстраваць працу сапраўднага млынавога механізму. Ад капліцы ж 18 стагоддзя захаваліся толькі 2 фрагменты сцен. Яе аблічча адновяць у цэгле, арыентуючыся на акварэль мастака Юзафа Пешкі. А ў горадні на вуліцы Малой Траецкай археолагі знайшлі фрагменты касцёлу Святой Тройцы, што існаваў з канца 16 да сярэдзіны 17 стагоддзя. Побач з рэшткамі культавага збудавання даследнікі выявілі пахаванні. Паводле навукоўцаў яны маюць незвычайную планіроўку, пахаваныя былі размешчаныя згодна пэўнай структуры. Сярод знаходак таксама медальёны і іншыя артэфакты 17-19 стагоддзяў. У Лідзе тым часам даследавалі крыпты з свінцовымі саркафагамі канца 19 стагоддзя. Навукоўцам нават удалося вызначыць імёны некаторых пахаваных. Заўтра ў Беларусі чакаецца цёплае, пераважна сухое надвор'е. Праўда, уначы даволі прахалодна, ад 5 да 11 градусаў цяпла. Прагназуюць пераменную воблачнасць, без істотных ападкаў, раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўночна-заходні з парывамі 14 метраў за секунду. Удзень паветра прагрэецца да 19-24 градусаў. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Ну і не забудзьце паглядзець сонечнае зацьменне. Беражыце сябе.